Колобок, колобок, сядь мне на язычок, ды проспявай апошні разок. Колобок скок лисицы на язык, а лисица яго хам і з'ела. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сёння мне нешта так складана чытаецца. Чаму так? Не разумею. Усім салют, Рмаў. О, прывітанне, Рыся. Буслік, ты не бачыў, дзе ліхтарык ляжыць? Я паабяцала яго сябру даць у паход. Ён заўсёды на паліцы ляжаў. А зараз няма. Не разумею, чаму ў мяне сёння нічога не адшукваецца. Ой, а ў мяне нічога не чытаецца. Ледзь казку пра калабка дачытаў. Быццам толькі што навучыўся гэта рабіць. Дзіўна, а чаму так? Ай, ты ж заўсёды так хутка ўсё знаходзіш, а тут не атрымліваецца. Не ведаю. А вось у дзядулі дабрадзея ўсё атрымліваецца цудоўна. Ён і чытае хутка, і ўсё неабходнае ў яго пад рукой. Ён можа ў любой час даць адказ нават на самае складанае пытанне. Яму так лёгка ўсё даецца, раз, і зрабіў. Таму ён столькі ўсяго паспявае. Трэба ў дзядулі распытацца, у чым ягоны сакрэт. А дзядуля ж добрый, і таму свой сакрэт для нас рассекрэціць. Так, бо мы яго любімыя дзетачкі-кветачкі. І вельмі яго любім. Рмаў, хутчэй бы ён ужо прыйшоў. Так хочацца пра ўсё даведацца. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дзядулечка. Мы так рады, што вы прыйшлі. О, это вы зараз про меня говорили. Мне пачулася маё імя. Про вас, дзядулечка, вельмі чакалі, калі вы завітаеце. Ой, вельмі прыемна чуць, што вы мяне чакалі. Вы ж ведаеце, што мы вас вельмі любім. Ой, ведаю. І я вас вельмі люблю, мае вы кветочки. Дзядулечка, а у нас да вас вельмі важнае пытанне. Ой, вось яно што. Ну, выкладвайце, што вас непакоіць. Паважаны дабрадзей, адкажыце, калі ласка, як гэта ў вас усё атрымліваецца? Ну, што ўсё? За што вы не возьмецеся? Яно раз і атрымалася. Вы заўсёды ведаеце, дзе вашы рэчы ляжаць, дзе якія кніжкі знаходзяцца. І на якой старонцы ў кніжцы шукаць адказ на пытанне. Ну так, я гэта ведаю. Як у вас атрымліваецца столькі ўсяго ў галаве трымаць і на што не забывацца? Ну так неяк атрымліваецца. Значыць, у вас, дзядулечка, ёсць нейкі сакрэт, як усё рабіць лёгка і хутка. Ёлечкі, які сакрэт, што вы такое прыдумалі, ну? Дзядуля, вы не хвалюйцеся, ваш сакрэт мы нікому не раскажам. А самі ім скарыстаемся, каб і мы маглі рабіць усё так жа спрытна і лёгка, як і вы. О, калі хочаце сакрэт, будзе вам сакрэт. Я ж гаварыла, што ёсць у дзядулі сакрэт. Ведаеце, чаму ў мяне ўсё так хутка знаходзіцца? Чаму? Таму што калі я бяру нейкую рэч, потым абавязкова кладу яе на тое ж самае месца, дзе і ўзяў. І ў наступны раз не прыйдзецца ўзгадваць, дзе рэч пакінуў. Правільна. Напрыклад, узяў кніжку з шафы, пачытаў і потым паставіў яе на тую ж самую палічку. А яшчэ ўсё самае неабходнае у вас заўсёды ў куфэрку ляжыць. О, у куфэрку самыя каштоўныя рэчы. І ёсць у мяне спіс тых рэчаў. І праз пэўны час я раблю рэвізію. Ой, нешта памяняю, нешта адрамантую. Дзядуля, а як вы знаходзіце адказ на любое пытанне? О, я ўсё раблю не імгненна,
а паступова. Але ваш адказ заўсёды такі трапны, і ваша парада заўжды дапаможа, і нават выратуе. Не раз такое было. І вы так усё памятаеце, ні на што не забываецеся. І тут мой сакрэт таксама, але я падзялюся з задавальненнем ім з вами. Слухаем уважліва. І ўсё запамінаем. Сакрэт вельмі просты. Калі бярэшся за нейкую справу, рабі ўсё вельмі уважліва. Чытаеш, рабі гэта ўдумліва. Нешта рамантуеш, рабі так, каб было трывала. Дапамагаеш разабрацца ў спрэчцы сяброў, выслухай кожнага і адшукай правільнае рашэнне. Дык гэта ж не складана. Кветачкі мае, гэта толькі здаецца, што ўсё лёгка атрымліваецца. А на самой справе, не так ужо і лёгка. Што, і дзядулям таксама нялёгка быць? Ой, нялёгка, бо ты проста абавязаны падыходзіць да любой справы з вялікай адказнасцю. Дзядулечка, а вы не ведаеце, дзе наш ліхтарык? Я паабяцала даць яго сябру ў паход. Ды ён на верхняй паліцы заўсёды там ляжыць. Ой, а я там не паглядзела. Я толькі на ніжняе зазірнула. Я сам заўсёды яго туды кладу. А чаму мне не чытаецца хутка? Напэўна, ты адрываешся ўвесь час на іншыя справы. О, так і ёсць. То з адным сябрам пагавару, то з другім, то ў акенца пагляджу, то пад стол зазірну. А калі б ты засяродзіўся толькі на чытанні, справа б лягчэй пайшла. І ты б лепш змест твора запамінаў. Значыць, вам, дзядулечка, няпроста, таму што ўвесь час трэба быць вельмі уважлівым і памятаць усё і пра ўсіх. Так, мае даражэнькія. І хачу вам нагадаць, што зараз надышоў час глядзець вячэрнюю казку. Давайте глядзець. Глядзім. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі. І глядзець самыя цудоўныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.